Пасля ўвядзення бязвізавага рэжыму на Брэшчыне сур'ёзна паўстала пытанне аб турыстычнай прывабнасці рэгіёна. Найбольш выгаднымі тураб'ектамі прызналі Каменец, Пружаны і Ружаны. Зараз тут рэалізуюцца ініцыятывы, закліканыя павысіць турыстычны патэнцыял гэтых гарадоў і прылягаючых раёнаў, папулярызаваць іх за межамі краіны. У асноўным ініцыятывы тычацца мастацтва і гісторыі. Так, напрыклад, Каменецкая раённая газета стварыла фотаклуб, дзе ўсе жадаючыя могуць навучыцца фатаграфіі, фотадруку і рабоце з тэхнікай. Распрацавала выданне і уникальные историчные фотомаршруты Каменца. Уже третий год при газете существует уникальный проект. Вы представьте, из номера в номер, в каждом номере мы публикуем проект Каменеччина на старых фото. То есть в каждом номере есть старинные фотографии. И в автора проекта Андрея Асташеню, нашего любимого краеведа, вот совместно мы создали такой уникальный фотомаршрут по тем местам, которые мало кто знает в Каменце, даже каменчане. Найбольш удалыя работы удзельнікаў клуба становяцца паштоўкамі Белпошты і шырока разыходзяцца па ўсёй краіне і за яе межы, і тым самым павышаюць цікавасць турыстаў. В дальнейшем разработан этот туристический маршрут, он найдет свое отражение в центре туристическом, который они собираются создать. И я думаю, что для города Каменца это будет достаточно хорошей такой инициативой дальнейшей, потому что не хватает, скажем так, здесь экскурсоводов, которые могли бы качественно рассказать об истории города. Аднак для турыстаў цікавыя не толькі маляўнічыя краявіды, але і аўтэнтычныя рамёствы, характэрныя менавіта для гэтай зямлі. Пружаны здаўна славіліся сваёй керамікай. Некалькі стагоддзяў таму пружанскія майстры асвоілі унікальную тэхналогію чорнаглянцавай керамікі, але потым яна была страчана. Сёння кіраўніцтва музея Пружанскі палацак займаецца яе адраджэннем. Пры музеі створана ганчарная майстэрня. Туристическая направленность. Больше всего именно люди надеются, что она и занятость людей обеспечит, и привлечет туристов, а значит деньги в наш район. То есть это важно для нас. У пасёлку Ружаны ў рамках ініцыятывы была палепшана турыстычная інфраструктура. Галоўным чынам у палацава-паркавым комплексе Родуса Пегаў. Тут з'явілася магчымасць праводзіць экскурсіі для дарослых і дзяцей з інваліднасцю. Інфармацыя пра культурную спадчыну Ружан актыўна распаўсюджваецца на розных мовах. На тэрыторыі музея усталяваны шыльды з QR-кодамі. Люди, обычные люди, реально увидели, что если мы действуем вместе, государство, ООН, ПРООН, Европейский Союз, общественные организации, обычные люди, то получаются великолепные проекты, есть хорошие результаты. Гэта ініцыятывы толькі першыя крокі насустрач замежным турыстам. Наперадзе яшчэ вялікі аб'ём работы, патэнцыял вялікі і, што галоўнае, мясцовыя жыхары, мясцовыя ўлады маюць вялікае жаданне развіваць свае раёны і адкрываць іх для міжнароднага турызму. Ірына Карольченко, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».